Гэта тыдзень у аб'ектыве. З вами Олег Залеўскі. Вітаю наш сённяшні гость, палітолог Владимир Мацкевич. З ім, а таксама адным з лідараў кампаніі «Гавары праўду» Андрэем Дзмітриевым паспрабуем высветліць, ці здольныя ціснуць на рэжым апазіцыі і грамадскасць унутры Беларусі, а не толькі захад. Але пакуль узгадаем, як на гэтым тыдні сілавікі справаздачыліся пра геройскае перадухіленне дзяржаўнага перавароту. Я не мог допустить того, и я этого не допустил, чтобы вот это пламя, очаг костра, который зажгли кандидаты, президенты, так называемые революционеры, нарушили порядок, нарушили стабильность и спокойствие в Республике Беларусь. Там думаешь про свою семью, там думаешь про людей, которые про тебе ведаюць, не забываецца про тых, хто тут падтрымоўвае, і спадзяешся на тое, што хутка это все скончыцца. Я не скажу, что там идеальные условия. Вы понимаете, ограничены в свободе. Я же не идеализирую всю ситуацию. Самая большая проблема это была информационная изоляция, потому что писем от родных мы не получали. То есть за 40 дней пребывания в изоляторе я получила только одно письмо от своей мамы. В настоящее время проводится расследование, и результаты будут, естественно, доведены до общественности, и тогда будет даваться конкретная правовая оценка. Гость у нашай студыі палітолог Владимир Мацкевич. Вітаем вас. Добрый день. Спадарства таксама можа прыняць удзел у нашай праграме, высылаючы СМС на нумар, які цяпер бачыце на сваіх экранах. Пытанне праграмы: чаго хоча дамагчыся Александр Лукашенко, выпускаючы пад хатні арышт палітвязняў? Кошт СМС раўняецца кошту паведамлення ў вашага аператара. Чакаем на ваше меркаванне. Спадар Владимир, як мантру паўтараюць так сілавікі про тое, што яны перадухілілі вось гэтую спробу дзяржаўнага пераварота, думаеце, беларусы паверылі вы такую легенду? Ну, думаю, разумныя людзі не маглі ў гэта паверыць, таму што ніякага перавароту, ніякай каляровай рэвалюцыі не было нават у праекце, у замысле. А што тычыцца таго, што перадухілілі сілавікі, то я б сказаў, што гвалт і хуліганскія дзеянні прадухілілі людзі, якія былі на плошчы, мітынг. АМАП і міліцыя пачалі разганяць людзей, натоўп на плошчы пасля таго, як вось гэтыя гвалтоўныя дзеянні хуліганаў былі ўжо скончаны. То бок мусіць неяк тлумачыцца, так, чаму такія былі ўжытыя жорсткія дзеянні, у прыватнасці перад захадам. Думаеце, захад... Вся гэтая карцінка была зроблена для захаду, менавіта для таго, каб мець падставы для гвалтоўнага разгона гэтай дэманстрацыі. Таму што адна з галоўных задачаў сілавікоў была не дапусціць працягвання супраціву на наступны дзень, так бы мовіць, майдану, намётавага табару там і так далей. Яны гэтую задачу выканалі, але ж упэўніць усіх у тым, што рыхтаваліся гвалтоўныя дзеянні менавіта мітынгуючымі, ім, здаецца, не ўдалося, і нават тыя допыты і збор інфармацыі не дае падставаў дзеля таго, каб у гэта можна было паверыць. Ну, магчыма, але як бы там не было па дзяржаўнаму, так і тэлебачанні сродкаў масавых інфармацыі увесь час, так, вось ідзе менавіта доказы таго, што гэта былі так хуліганскія дзеянні і прадухіленне дзяржаўнага перавароту. Атрымліваецца, тады і справа павінна быць аб спробе дзяржаўнага перавароту, а не аб масавых беспарадках. Так, дзеянне дзесятка хуліганаў пры наяўнасці дзесяткаў тысячаў людзей на плошчы назваць масавымі беспарадкамі цяжка. Уявіце сабе, каб хоць бы сотня з тых людзей удзельнічала ў гэтым гвалце, што б это было, якія бы разбурэнні гэта былі. Таму думаю, што ёсць вялікія праблемы з доказамі і па масавых беспарадках, толькі што самыя простыя, да, несанкцыянаваны мітынг там і так далей, тым больш
думаю, што усе доказы, усе аргументы пра путч, пераварот, каляровую рэвалюцыю, яны ўсе рассыпаюцца, павінны рассыпацца. Ну, але тлумачыцца яны менавіта такім чынам, а значыць і павінны быць пакараныя. Калі не будзе пакараных, так, і менавіта па артыкуле дзяржаўнага перавароту, то атрымліваецца тады спадар-міністр Куляшоў не толькі хлусіць публічна, але і перавысіў свае паўнамоцтвы ў 19 снежня. Менавіта так. Я думаю, што грамадскасць менавіта за гэта і павінна спытацца і ў спадара Куляшова, і ў астатніх сілавікоў, навошта яны перавысілі меру неабходнай самаабароны. Таму што без узялякага гвалту самы дысцыплінаваны пратэстны народ, які ёсць у Еўропе, і нават, можа, па ўсім свеце, беларусы, які ходзяць на дэманстрацыі на зялёны свет толькі, вось гэты натоўп можна было перадухіліць яго дзеянні толькі паставіўшы адну лінейку амапу. Все-таки буду весці далей свой ланцужок. Калі ёсць пакараныя, атрымліваецца тады, так, калі будуць яны так, пакараныя па выніках суда, які нібыта мае адбыцца ўжо ў лютым на бліжэйшым часе, то, значыць, і будуць палітвязні. Атрымліваецца, бо і ўлады ў своеасаблівым тупіку, так, яны мусяць за гэты артыкул, каб былі пакараныя, бо чаму яны тады ўжылі такія дзеянні, і захаду цяжка цяпер прыдумаць нагоду для дыалогу. Ну, давайте ўсё ж такі пачнем з таго, што палітзняволеныя гэта заўсёды парушэнне правоў чалавека. За палітыку чалавек не павінен ні сядзець, ні несці пакаранне. Але ўлады скажуць, што гэтыя людзі хацелі здзейсніць дзяржаўны пераварот. Калі гэта было дзяржаўны пераварот, яшчэ трэба даказаць там і так далей, да? Больш таго, нават калі ў Расіі ў 93-м годзе быў сапраўдны пераварот, была стрельба з гарматамі і танкі былі на плошчы, і то гэтых людзей арыштавалі, як толькі яны перасталі быць небяспечнымі для дзяржавы, іх адпусцілі. Дзяржаўны пераварот – это не такая простая рэч, гэта вам не хуліганства. Дзяржаўны пераварот – гэта палітыка. І калі нехта пойдзе на дзяржаўны пераварот і будзе рыхтаваць, значыць, нешта не тое ва ўладзе. Гэта зразумела, і гэта відавочна. Але што тады рабіць уладам, так? Яны ў своеасаблівым тупіку. Яны ў тупіку. Вось менавіта таго, вы правільна гаворыце, што яны ў тупіку, і ў іх няма выйсця. З гэтага становішча, в якое яны самі сябе паставілі, выйсця няма. Таксама, як не было выйсця на гэтых выбарах у апазіцыі. Ім трэба было нешта рабіць, яны прыдумалі плошчу. Нібыта плошча згладзіць усе тыя безглуздзіцы і недарэчнасці, якія былі ў ходзе выбараў, галасавання. Пра апазіцыю мы яшчэ сёння паразмаўляем. Прэс-канферэнцыя міністра ўнутраных справаў Анатолія Куляшова была унікальнай для сучаснай Беларусі магчымасцю задаць пытанне, якое напрошваецца не толькі ў журналістаў, але, думаю, і тысячаў беларусаў. Паслухаем яго. Я хочу задать совершенно простой человеческий вопрос. Вот вам не стыдно? Вы не хотите извиниться? Извиниться перед теми, кто получил дубинкой по голове от ваших сотрудников, которые превысили свои полномочия. Извиниться перед журналистами, которым попало, которым незаконно попало, которые находились также при исполнении. Извиниться перед той девочкой, студенткой, вы наверняка видели кадры, которые ваши сотрудники, не знаю, чего они думали, раздробили ногу. Извиниться перед тысячами граждан, перед сотнями, перед десятками, пусть даже перед тремя, которым попало от тех ваших сотрудников, бедных, несчастных, нетренированных. В касках они там были, со щитами, с дубинками. Ну вот с ваших слов их просто вот хочется обнять и обогреть. Спросить, чего они пошли в милицию, если их там обижают. Вот вам не хочется извиниться? Спасибо. И не хочется ли вам, не знаю, может быть, снять погоны, пойти в отставку, в отпуск, отдохнуть? Хорошо, вот спасибо, не буду... Я абсолютно, вы знаете, что я горд за свою профессию, я горд, что сегодня стою на страже интересов, законов, прав, свобод, личных и имущественных граждан населения наших страны, законопослушных граждан в первую очередь. Опять же, я бы мог параллель провести, когда вы говорите, вот вам не стыдно. А посмотрите на последнее событие, я не буду называть страны, вы тоже знаете, где не просто, значит, были какие-то, значит, неадекватные меры со стороны. Так, то бок у нас еще и, атрымліваецца, хороший министр, бо не было ахвяраў. Да нашай размовы долучаецца один з лідараў кампаніі «Гавары праўду», кіраўніка выбарчага штабу Владзіміра Някляева, Андрэй Дзімітраў. Вечар добры вам. Добрый вечер. Спадару Андрэй, так разумею, таксама хтосьці там стаіць у вас на стражы, як сказаў міністр Куляшоў, інтарэсаў, бо мелася быць відэасувязь, аднак адключылі інтэрнэт.
Ну, але я думаю, і так дамо рады. Спадар Андрэй, а вам не сорамна? Я не за интернет. Мне не соромно. У меня есть только великий жаль, что мы не здолели разом з іншими кандидатами усю гэтую кампанію працаваць скаардынавана і усю гэтую кампанію сапраўды рабіць разом. Ось. А так мне не соромно. Такая беда, так? Беларусь можа зноў апынуцца так у палітычнай і гэтым разам уже эканамічнай ізаляцыі. Апазіцыя разгромлена, як бачым, незалежнае грамадства таксама ў выніку не ведае, што рабіць. Хто возьме адказнасць за сітуацыю? Хто падніме сцяг? Я думаю, што якраз толькі тыя, каму сорамна. Вось я адчуваю сябе, напэўна, адным з немногіх людзей, якім сорамна сёння. Сорамна за маю краіну, за кіраўніцтва этой краіны, за палітычную апазіцыю, якая шмат год просто губляе час і ніяк ад адных выбараў да выбараў ніяк не сканцэнтруецца, каб назапасіць сілы і выступіць больш моцнай, наадварот, кожны раз слабей і слабей. І таму мне сорамна. І думаю, што калі могуць взяцца за розум нейкія людзі з апазіцыі, з грамадзянскай супольнасці і так далей, толькі тыя возьмуцца, у каго ёсць гэтае пачуццё сораму і у каго баліць сумленне за тое, што адбываецца. Ну, пакуль што і апазіцыя, і незалежнае грамадства з надзеяй глядзяць у бок захада. Пытанне санкцыяў супраць Беларусі ўсцяж застаецца дыскусійным. Адныя палітыкі прапаноўваюць абмежавацца візавымі забаронамі, іншыя настроеныя больш рашуча і выказваюцца за эканамічныя санкцыі. Між тым, ужо заўтра стане вядома, ці зноў гара, маю на ўвазе захад, народзіць мыш. Адносіны афіцыйнага Менску з краінамі захаду нагадваюць рухі з вядомай школы танцу «Крок наперад, два назад». Эстафету Еўрапарламенту, які на мінулым тыдні прыняў жорсткую рэзалюцыю ў беларускім пытанні, у мінулы чацвер працягнулі дэпутаты парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Была спроба дыялогу, яна ўскладнілася, а таму ўвядзенне санкцыяў, але дыпламатычных, не дай бог эканамічных, у адносінах да тых, хто адказвае за рэпрэсіі, я лічу слушным. Адначасова рыторыка санкцыяў супраць афіцыйнага Менску гучала і з Вашынгтону. У тым выпадку, калі ўрад Беларусі не зменіць курсу, Злучаныя Штаты рыхтуюць дзеянні, якія ўключаюць сябе 3 асноўныя кірункі, што стануць наступствамі дзеянняў уладаў Беларусі. У пятніцу ў беларускім пытанні на старонках уплывовай Wall Street Journal выказаліся міністры замежных спраў Брытаніі ды Нямецчыны Уільям Гейк і Гвіда Вестэрвэле. На найбліжэйшым паседжанні Рады Еўразвязу ў замежных справах мы заклікаем ізноў увесці комплекс жорсткіх санкцыяў у дачыненні Беларусі ды задумацца пра іншыя захады, што да рэжыму Лукашэнкі. Мы не можам заплюшчваць вачэй на тое, што адбываецца сёння ў брацкай еўрапейскай краіне. Аднак пакуль усе дыскусіі вакол санкцыяў абмяжоўваюцца прыняццем рэзалюцыяў. Як заўважыў удзельнік праграмы нашага тэлеканалу «Гарачы каментар» палітолог Алесь Лагвінец, прынятыя дакументы, у тым ліку рэзалюцыя ПАРЭ, носяць рэкамендацыйны характар. А таму гэта заява, якая ацэньвае сітуацыю. Канкрэтных дзеянняў з боку Рады Еўропы чакаць цяжка, паколькі Беларусь не належыць да Рады Еўропы. І найвялікшая санкцыя ў рамках Рады Еўропы – гэта выключэнне краіны. Паколькі Беларусь туды нават не прынятая, то гэтай найвялікшай санкцыі не будзе. 31 студзеня стане вядома, якое палітычнае рашэнне прымуць міністры замежных спраў Еўразвязу. Ці дыскусія вакол санкцыяў спыніцца складаннем чарговага спісу неўязных беларускіх чыноўнікаў, ці Еўразвяз пойдзе на ўвядзенне эканамічных санкцыяў, якія ў сваю чаргу могуць закрануць кожнага беларуса. Санкцыі мусяць закрануць усіх, хто заангажаваны ў парушэнні правоў чалавека ў Беларусі, пераслед апазіцыі, пераслед журналістаў, незалежных медыяў. Нічога так моцна не закранае, як практычныя дзеянні. Гульня Менску з Брусэлем і Вашынгтонам, калі палітвязняў выкарыстоўваюць у якасці закладнікаў, дала свае вынікі. Стратэгія супрацы ў абмен на дэмакратыю можа быць заменена на супрацу ў абмен на вязняў амерыканкі. Прынамсі, частку вязняў СІЗА КДБ Владзіміра Кобіца, Наталю Радзіну, Владзіміра Някляева і Ірыну Халіп ужо выпусцілі з-за кратаў. Пытанне, ці надоўга і ці захад гэта ўлагодзіць. На Белстаце найважнейшыя падзеі тыдня ды самыя свежыя каментары. У гэтым нам дапамагае палітолог Владзімір Мацкевіч. Ды на жаль, тэлефоннай сувязі з Менску адзін з лідараў кампаніі «Гавары праўду» Андрэй Дзмітрыяў. Шановнае гаспадарства, пытанне простае. Якога рашэння заўтра вы чакаеце ад Еўразвяза? Калі можна, гледачы, думаю, будуць удзячныя за канкрэты. Гаспадар Андрэй.
Ну, па-першае, заўтра чакаем, што гэта будзе адзіная салідарная пазіцыя, адзіная салідарная ацэнка таго, што адбылося 19 снежня ў Беларусі. Што тычыцца канкрэтыкі, то я думаю, што тут зараз складана сказаць, што яны там будуць здольны ці не здольны прыняць. Да? І тут, мне падаецца, вельмі важна зразумець, якая мэта гэтых санкцый. Таму што калі мэта зрабіць Беларусь дэмакратычна, то я наўрад ці думаю, што яна дасягальная праз санкцыі. А вось адзіная мэта, якая можа быць дасягальная, якая, мне падаецца, самая важная сёння, гэта мэта таго, каб палітвязні былі, каб палітвязняў у Беларусі не было. І ўсе санкцыі павінны быць скіраваны, да, так калі нам жорсткія маю санкцыі, скіраваны на гэтую мэту. Палітвязняў у Беларусі не павінна быць. То бок палітвязняў у абмен на дыялог, так? Бо не Капернік мусіць пабачыць рэжым. Што тычыцца дыялога, мабыць, мы вам далей давайте пра гэта гаварыў. Але зараз я думаю, што гэта, да, то есть гэта не абмен, да, гэта санкцыі, якія ўводзяцца як адказ на тое, што адбылося ў краіне. І адзіная магчымасць гэтыя санкцыі адмяніць могуць быць толькі, каб у Беларусі не было палітвязняў і займацца палітыкай у Беларусі не з'яўлялася, скажем, крымінальнай справы ад пачатку. Спадар Владзімір, ваше меркаванне? Я спадзяюся, што заўтра будуць прынятыя узважаныя рашэнні, узважаныя рэалістычныя. Ацэнка падзеям у Беларусі, дзеянням рэжыму уже дадзеная, яна адэкватная. Захад выказаўся і жорстка, і справядліва ў адрес. А што тычыцца санкцый, то сапраўды гэта размова іншая і можа быць доўгая, таму што тут трэба падрабязна распавядаць, што это такое, што это за мера. І галоўнае, мне падаецца, што мы вельмі дакладна павінны разумець. Адна справа, калі пра санкцыі гавораць заходнія палітыкі і заходнія дзяржаўныя дзеячы, і іншая справа, калі беларусы з Беларусі гавораць пра санкцыі. Таму што жалоба і просьба пра санкцыі, накіраваныя да захаду, сведчыць пра тое, што тыя, хто пра гэта просяць, не вераць у свае сілы, не могуць нічога рабіць у сваёй краіне і, галоўнае, не хочуць, спадзяваючыся на тое, што нехта звонку за іх гэта зробіць. А вырашэнне нашых праблемаў – это толькі нашая справа. І толькі тады, калі мы будзем гэтую справу рабіць, нам можна дапамагаць. За нас ніхто гэтага зрабіць не здолее. Але пакуль што мы бачым, што так шмат у чым менавіта ад захада залежала, прынамсі, так, вось гэта мера стрымання палітвязняў. Просты прыклад спадарства. Каб гледачам было больш ясна, ці, напрыклад, заўтра міністры замежных спраў будуць таксама ў прыватнасці вырашаць, ці спыняць Беларусі усялякую крэдытную падтрымку, так, ад Міжнароднага валютнага фонду і Еўрапейскага банку рэканструкцыі. Вы за ці супраць? Спадар Андрэй. Андрей, я спадзяюся, гэта не была рэакцыя на пытанне. Будзем спрабаваць яшчэ навязаць сувязь. Спадар Владзімір, вы. Я думаю, што ўсё ж такі і крэдыты, і інвестыцыі, яны павінны быць абумоўленымі. І давацца яны павінны ўсё ж такі не рэжыму, не дзяржаве, а беларускай нацыі у асобе прыватных прадпрыемстваў ці нават грамадскіх прадпрыемстваў, але ж не дзяржаве. І на гэтых умовах, я думаю, што санкцыі, не санкцыі, а крэдыты, інвестыцыі павінны ісці ў Беларусь. Бо без развіцця эканамічнага мы не здолеем пабудаваць і дэмакратыю. Гэта два працэсы вельмі шчыльна звязаныя паміж сабой. Спадар Андрэй, кажуць калегі, вы зноўку з намі на сувязі. Просім прабачэння ў шаноўных тэлегледачоў за гэтыя тэхнічныя моманты. Ну, бо спадар Андрэй, вядома, таксама знаходзіцца падпіскай аб невыездзе фігурантам крымінальнай гэтай справы. Магчыма, некія так і перашкоды і чыняцца. Спадар Андрэй, вы чулі пытанне паперадне? Не паспеў. Ці просты прыклад, так, заўтра міністры замежных спраў будуць вырашаць, напрыклад, ці спыняць фінансавую падтрымку крэдытную Беларусі, так, з боку Міжнароднага валютнага фонду ды іншых структураў. Спадар Владзімір кажа, што такая падтрымка мае быць, але не дзяржаўным структурам. Вашая пазіцыя? Ну, па-першае, ўжо як стала вядома, што
на сённяшні дзень Беларусі ўвогуле будзе цяжка нават без усялякіх санкцыяў атрымаць крэдыты па-за межамі. І гэта тычыцца не толькі таго, што адбылося 19 снежня, а ўвогуле стану эканомікі. Па-другое, другая частка таких, то мовіць, санкцый, якія таксама ўжо мы адчуем у Беларусі, гэта спыненне інвестыцый з боку Запада. І гэта таксама залежыць не ад таго, што завтра вырашыць міністры, а гэта ёсць і будзе рэакцыяй бізнеса на тую нестабільнасць, якую яны ўбачылі 19 снежня. То бок найгоршую санкцыі сам увёў супраць сябе Александр Лукашенко, атрымліваецца. Найгоршыя санкцыі уже, да, яны уведзены будуць, да, просто з-за эканамічных метадаў, скажем, ну і ацэнкі. Што тычыцца спадара Мацкевіча, які падтрымлівае падтрымку грамадзянскай супольнасці і палітычных партыяў, то я тут бізнесу ў першую чаргу. І так, я цалкам згоден з тым, што падтрымка павінна ісці і працаваць у бок лібералізацыі эканамічнай у тым ліку ўсё роўна патрэбна. Ну, якой гэта будзе падтрымка і ў развяз вырашыце заўтра? Пытанне, што рабіць нам у Беларусі, так? Учора улады змянілі меру стрымання незалежнай журналістцы Ірыне Халіпі, экс-кандыдату на прэзідэнта Владзіміру Някляеву. Вызваленне апошняга пад хатні арышт журналістам удалося зафіксаваць. Усім добрый вечер. Дякую, что пришли. Как вы себя отчуваете? Ну, я хочу всем подяковать, кто меня падтрымліваў у гэтыя нелёгкія часы. На жаль, мне забаронена. Добрый вечер. Дякую, что пришли. Дякую вам. Хатні арышт прадугледжвае забарону на кантактаванне з грамадскасцю, ды фактычна любую грамадскую ці палітычную дзейнасць. Спадар Андрэй, як у такіх умовах ваша кампанія мае намер весці палітычную дзейнасць, так, змяняць сітуацыю фактычна ў краіне? На сённяшні дзень у такіх умовах, як яны ёсць зараз, мы лічым, што ёсць толькі адна тэма, вакол якой трэба аб'ядноўвацца, якую трэба сапраўды ўздымаць. Гэта тэма салідарнасці і тэма вызвалення палітвязняў. І астатнія тэмы, тое, што да, я маю на увазе сённяшні дзень, яны з'яўляюцца штучнымі і мы не можам іх там сапраўды казаць пра нейкія планы палітычныя, пакуль гэтая справа не вырашана. Але фактычна на нашых вачах цяпер так праз вось гэтая дамова аб адзінай эканамічнай прасторы так ідзе, вядзецца гандаль незалежнасцю, так? Так. Людзі таксама чакаюць ад апазіцыі дзеянняў. Няўжо адной салідарнасцю мы, скажем так, задаволім тых прыхільнікаў перамен, якія цяпер са спадзевам глядзяць на апазіцыю? Спадар Владзімір. Палітыка заўсёды складаная справа і патрабуе адначасова весці працу на шматлікіх накірунках. Таму той, хто засяроджваецца толькі на кароткатэрміновых мэтах, заўсёды церпіць паразу і губляе. Нам адразу трэба, сапраўды, вызваляць палітвязняў, гэта абавязак кожнага сумленнага чалавека на сённяшні дзень, і што можна, тое сумленныя людзі і робяць дзеля гэтага. Але ж нам адразу трэба думаць на перспектыву, каб такое больш ніколі не паўтарылася. Калі палітыкі супакояцца, калі выйдуць палітвязні і пачнуць рабіць тое самае, што яны рабілі да сённяшняга дня, значыць, нішто не будзе замінаць рэжыму наступным разам быць яшчэ больш жорсткім і яшчэ з большай сілаю распраўляцца са сваімі апанентамі. Уласна, пытанне яшчэ, як хутка яны выйдуць. Так, справа Аўтуховіча цягнулася 8 месяцаў. Ваковскі прадпрымальнік знаходзіўся за кратамі. Доўгатэрміновая перспектыва, спадар Андрэй. Вы як прадстаўніка так апазіцыі, магчыма, абмяркоўваеце са сваімі калегамі? Скажыце гледачам. Безумоўна, абмяркоўваем сітуацыю. На жаль, на сённяшні дзень яшчэ не выпрацаваны адзіны план дзеянняў і не выпрацавана тое, што, на маю думку, павінна было быць ужо даўно, яшчэ, мабыць, і на пачатку студзеня. Але спадзяюся, што ўсё ж такі мы прыйдзем усе да адзінай згоды і аднаго бачання. А якое вашае бачанне, спадар Андрэй? Я тут я б хацеў пагадзіцца са спадаром Мацкевічам аб тым, што, канешне, і мы сёння думаем не толькі пра вось гэтую мэту, да,
і пра астатнія. Проста справа ў тым, што пакуль гэтая справа на сённяшні дзень не вырашана, сапраўды думаць ці рушыць у тых накірунках вельмі складана. Што тычыцца будучыні, то, напрыклад, структура «Гавары праўду», яна амаль што поўнасцю захавалася. Па ўсіх рэгіёнах людзі кажуць, што яны будуць далей у гэтай структуры. Ёсць шмат новых людзей. І таму мы спадзяемся, што будзем далей рухацца ў бок такой больш палітызаванасці, да, працы з насельніцтвам менавіта, і з чаго пачыналася кампанія «Гавары праўду». Вось, а там праз 1,5 гады будзем бачыць, в залежнасці ад сітуацыі, в залежнасці ад таго, што мы здолеем зрабіць за гэтыя 1,5 гады, ці гэта будзе удзел у, напрыклад, палітычнай кампаніі парламенцкіх выбараў, ці гэта будзе удзел, ці гэта будзе некая іншая палітычная кампанія. Гэта ўжо будзем вырашаць, гледзячы з пункту таго, што будзем мець праз, як мінімум праз год. Спадар Андрей, кароткае пытанне. Вы ў стане гатовы ўзяць на сябе, напрыклад, лідарства ў гэтай кампаніі, улічваючы, што, напрыклад, Некляев будзе ўсцяж пад следствам? Я ў стане не браць на сябе лідарства гэтай кампаніі, гэта не патрэбна. Некляев і знаходзішся там, за кратамі, і зараз на хатні, да, пад хатнім арыштам з'яўляецца лідарам кампаніі. І гэта не абмяркоўваецца, і мне падаецца, не будзе абмяркоўваецца. Але я ў стане на сённяшні дзень кіраваць структурай і выпрацоўваць план працы. Спадар Владзімір, якой павінна быць структура апазіцыйная вось пасля гэтых падзей 19 снежня? Зараз. Значит, я просто узгадаю, што некаторыя палітыкі галосна абвешчвалі, што яны бяруць адказнасць за плошчу. Калі ўзялі адказнасць, трэба спачатку адказаць. Не перад уладамі, а перад грамадзянскай супольнасцю. Што тычыцца прапановаў, то у нацыянальнай платформы грамадзянскай супольнасці на сённяшні дзень ёсць прапанова, і хуткім часам яна будзе зробленая каардынацыйнай радзе палітычнай, але ж мы таксама будзем патрабаваць і адказнасці палітыкаў за тыя іх дзеянні, якія яны зрабілі, да? І будзем глядзець, каго з палітыкаў мы можам падтрымаць, каго не можам. І спадзяюся, што гэта справа 2-3 тыдняў, калі мы ўсё ж такі будзем гатовыя агаласіць і ў голас абвесціць пра тыя прапановы і адзіную на сённяшні дзень праграму, якая, здаецца, ўжо ёсць. Што там думаюць іншыя, пакуль яны ездзяць па Еўропе і гавораць тое, што мы чуем, пра нейкія міфічныя выбары новыя ў гэтым годзе, калі ніхто не падрыхтаваны да іх, да, і проста абстрактныя словы пра яднанне і так далей. Чаго вартыя такія размовы, мы ўжо ведаем. Ну і так, як спадар Андрэй сам прызнаў, цяпер паралізаваная праца апазіцыі, вяртаючыся да пытанняў санкцый, спадарства, апошняе пытанне. Думаеце, выпусціўшы Некляева, так, Халіп, таксама сёння стала вядома, што Сергей Вазняка, журналісты таксама выпусцілі пад хатні арышт. Гэтага хопіць уладам, каб залагодзіць пазіцыю еўразвяза перад заўтрашнім рашэннем па санкцыях? Я не думаю, што гэтага хопіць, і трэба ўсё ж такі, давайте казаць, што іх не выпусцілі на волю, а змянілі ўсё ж такі меру стрымання, да? Таму што гэта сапраўды дзве розныя рэчы. Але я б хацеў не пагадзіцца з вамі, але што сёння апазіцыя, вось кажаце, разгромлена ці паралізавана, і не, сёння, безумоўна, прысутнічае два пытанні. Да? Першае пытанне, якое зараз трэба зрабіць, яно зробіцца і тэрмінова, гэта аналіз таго, што адбылося. І другое пытанне – гэта супольны адзіны план дзеянняў. Я б не сказаў, што апазіцыя разгромлена і паралізавана. Проста адбываюцца ўнутраныя працэсы па, калі так мовіць, рэструктурызацыі апазіцыі. І яны выкліканы сапраўды 19 снежня, але не толькі 19 снежня, але і тым, што было наперадні гэтага 19 снежня, гэтай выбарчай кампаніі. Дзякую, Андрэй, я прошу прабачэння, часу мала, але тэзіс вас зразумелы. Будзем чакаць, так, калі гэта рэструктурызацыя адбудзецца. Спадар Владзімір, вы як лічыце, ці ўлагоджана будзе пазіцыя Брюсселя перад завтрашнім? Не, канешне, таму што гэта адпусканне на дамашні арышт Халіп, Некляева і пад падпіску Вазняка Сергея, гэта нішто. Гэтыя людзі ўвогуле не павінны былі сядзець увесь гэты час, больш месяца, таму што яны не ўяўляюць
небяспекі для грамадскага парадку, для дзяржавы і так далей. Да? Нават калі яны атрымалі абвінавачванне, яны павінны былі пад тую самую падпіску быць дома. Дзякую вам вялікі за размову. Нагадаю, з намі на відэасувязі быў палітык Андрэй Дзмітрыяў. Прыемнага вам вечара. Спадар Андрэй, прыемнага вам вечара, трымайцеся. І госць у студыі палітолог Владзімір Мацкевіч, прабачце, дзякуем вялікі за прыезд. Спадару Владзімір, спадарня Ірына, крымінальны кодекс, прынамсі, працэсуальная ягоная частка не забараняе падчас хатняга арышту глядзець тэлевізар, таму, спадзяюся, вы чуеце гэтыя словы. Трымайцеся. Дэпрывацыя ад інфармацыі – это таксама катаванне. Трымайцеся, не толькі тысячы беларусаў, але і людзі неабыякавыя да сітуацыі ў нашай краіне. І проста прыхільнікі вашага паэтычнага ці журналісцкага таленту з усяго свету сочаць за вашым лёсам. Дзякуй гаспадарству, што прысвяцілі нам гэтыя паўгадзіны. Зычу вам удалага пачатку тыдня і беражыце сябе.